Маладая і сакавітая зеляніна, шчабятанне птушак, лёгкі і цёплы ветрык развівае валасы быццам дражніца. Пра сапраўдны пячатак вясны заўсёды сведчыла свята Юр'я. Яго галоўная асоба – святы Юрый ці Божы ключнік, валодае ключамі, замыкае зіму, тым самым адмыкае вясну. У народным календары Юр'я – адзін з найбольш адметных і ўрачыстых святаў гадавога кола беларусаў. Рэшткі шматлікіх старажытных звычаяў і абрадаў, якія нашы продкі праводзілі ў гэты дзень, сёння працягвае маладое пакаленне вёскі Жарабковічы Ляхавіцкага раёна. Я вось ведала ўвогуле пра гэта свята, а як дасканала яно праводзіцца, я не ведала. І вось калі стварыўся наш фальклорны гурт «Вяснянка», мы больш дасканала тут даведаліся пра абрады і традыцыі. На цяперашні час у нашым народзе гэта ўжо ўсё забываецца. І вось мы з дзяўчатамі сабраліся, каб паказаць нашаму народу, што пра гэта нельзя забываць, што нашы продкі гэта ўсё рабілі кожнае свята, і каб гэта не забывалася. Такія абрады забываюцца, і мы хочам, каб іх помнілі. Абнавіць. Каб іх запаміналі і выкарыстоўвалі дальнейшае пакаленне. Создаем такія калектывы, як наш фальклорны гурт, каб нашы дзеці, можа іхнія дзеці, нашы унукі ведалі і гэту спадчыну нашу традыцыі не закопвалі, як говорится, у землю, а шанавалі і цанілі. Юр'я, вставай рано, Юр'я, вставай рано, Юр'я, мыся бела, Юр'я, мыся бела, Юр'я, возьми ключик, Юр'я, возьми ключик, пусти расу, Юр'я, пусти расу. Дружна прасілі дзяўчаты. Юр'я, уставай рана, выпускай расу на цёплае лета, на буйное жыта, на ядрыстае, на каласістае, людзям на здароўе. Бо сёння святы Юрый па межам ходзіць, усім людзям дабро робіць, расу выпускае, густую і чыстую, мокрую і цёплую. На добрае лета, на буйное жыта, на ўсякі свет, каб зямелька ажывала, ды добром усіх асыпала. Дзяўчаты, адгадайце, калі ласка, маю загадку. Месяц бачыў, не забраў, сонейка ўбачыла, падабрала. Хто ведае, што гэта? Раса! Напярэдадні Юр'ева дня гаспадыні-сялянкі пяклі каравай, загортвалі яго ў чысты белы абрус і ўпрыгожвалі бярозавымі галінкамі. Юр'ева маці па зямлі хадзіла, святы Юрый, сыны Божы. Па гары хадзіла, ключыкі насіла, святы Юрый, сыны Божы. У народзе кажуць, Юр'ева раса ад сурокі, ад 7 хвароб. Будь здароў, як Юр'ева раса. Згодна народным павер'ям, Юрый адчыняў зямлю ключамі Господа і выпускаў з яе жыватворныя сокі. Таму раса ў гэты дзень лічылася гаючай як для жывёлы, так і для чалавека. А той, хто жадаў быць дужым і здаровым, раніцай качаўся па ёй. Як у народзе гавораць, на кожнае свята трэба патанцаваць. Калі ласка, дзяўчаты, давайце станцуем беларускі народны танец «Лысы». А чаго ж ты лысы, без волос застаўся, потому что рано с девками спознаўся. А чаго ж ты лысы, без волос застаўся, не было расчоски, граблямі часаўся. Тыя рухі, якія мы сёння з дзяўчатамі паказалі, гэта менавіта так у нас раней танцавалі жанчыны, мужчыны, і нам гэтыя рухі паказаў фальклорны гурт «Сяброўкі».
Нашы далёкія продкі надавалі святому Юрыю функцыі паганскага бажаства Ярылы. Адначасова ён лічыўся і апякуном жывёлы, і ўладаром ваўком. Яны ўяўлялі, быццам Юрый едзе на белым кані і замыкае пасткі дзікім звярам, пасля чаго тыя менш нападаюць на скаціну. З гэтым днём звязваўся і першы выпас хатняй жывёлы. Рытуальныя дзеянні былі скіраваны на захаванне яе ад драпежнікаў, розных гадаў і ад злых чараў мясцовых вядзьмарак. Выходзяць з грамнічнай свечкай, з вярбою на верніцу пасвенчаную. Ну, некаторыя вешаюць штаны ад сурокаў, каб карова не пужалася. Некаторыя вешаюць лентачку на рогі. Кожная сям'я па-рознаму, але абрад праводзяць. Выганялі карміцелек з хлявоў праз пакладзены на парозе замок, які потым замыкалі, ключ хавалі. Усё для таго, каб каровы не патрапілі ў воўчую пастку. Лёгка ўдарала гаспадыня цялушку асвячоны на вербніцу галінкай вярбы, каб засцерагчы яе ад хваробы, а таксама абкачвала велікодным яйкам. Пакатаю цябе великодным яешком, каб ты прыходзіла поўненька цэле лета. А лета сапраўды наступіла рана, бо Юрыеў дзень выдаўся цёплым і пагодлівым, а гэта значыць, чакаць надыходу яго не давядзецца. На высокіх пагорках, адкрытых для ўсіх вятроў, здаўна на Беларусі стаялі ветракі. Накіне воблака ветравыя лейцы на нерухомыя крылы і схамянецца млын ад дрымоты. Быццам воз па драўлянаму мастку загрукаціць, затарахціць, паедзе будыніна, а ў глыбокую скрыню пальецца цёплы і духмяны, белы і жвавы ручаёк, мука, перамолатая пшанічная ці жытнёвае зерне. Тыповы вясковы пейзаж нічога не нагадвае таго, што ў пачатку 20-го стагоддзя менавіта на гэтым месцы Рыгор Мікалаевіч Дрозд з вёскі Балаты паставіў ветраны млын. Гэту нятанную задуму ён ажыццявіў па вяртанні з Амерыкі, куды ездзіў сям'ёй на заробкі. Марыі Фёдараўне ў адрозненні ад астатніх жыхароў вёскі пашчасціла крыху больш, бо зручна, калі ад хаты да месца, дзе стаяў млын, рукой падаць. Ой, Господі, і з Киселівцю їхали, і з Вимневої, і з Хабовичі, і з усіх. Але кілька того вітру живе. Поживе десь ніч, а часом сутки. І насобираються. Я видела через окно бабушкиного дома, как дед мой с моим отцом там муку мололи. Видела, когда ветер, крылья эти так вращались. Когда-то мы туда лазили, смотрели, маленькими, когда были, мы ходили, смотрели, как там все обустроено. Каб як мага больш даведацца пра мінулае ветрака, я адправілася ў балоцкую базовую школу, а дакладней у музей «Наша спадчына». До 2005 года спадчыннікам млына быў сын Рыгора Дрозда Миколай. Николай Григорьевич Дрозд родился в деревне Балата. Как он рассказывал, в деревне было много хуторов и несколько десятков дворов. Мельницу помогали строить односельчане. Ее строили из дуба и осины. После постройки к нам приезжали из соседних деревень и мололи муку. За это они платили мукой либо зерном. А його всі відали, тому що він людям добро робив, молов. Хто ж на його міг що сказати, хто що. Як погода дозволяє, як він робить. Значить, гетой меле, а не стихло все. Вже люди роз'їжджаються додому. Він же ж не винуват, що бура стихла і молоти не буде. А так, хороший чоловік, хороший, прихороший. Пасля стварэння ў вёсцы калгаса вятрак перайшоў у яго ўласнасць. З'явіўся электрычны млын, куды сталі вазіць зерне вяскоўцы, і патрэба ў ветраку адпала. Таму млын зноў перайшоў да сям'і Дрозд, але ж бяздзейны паступова разбураўся. Меня всегда удивляло, что она такая большая, и в последние годы была очень развалена, и казалось, что вот-вот она рухнет, но, наверное, ее строили очень хорошие люди, и она держалась очень долго. У нее 2 крыла обвалились.
из-за старости. Она разваливалась, надо все равно как бы, чтобы мужчина какой-то был и смотрел за ней, а вот не стало моего отца, не стало деда, и как бы мужской силы не было, чтобы за ней смотреть. У 1992 з дапамогай калгаснай будаўнічай брыгады былі адрэстаўраваны крылы, а ў 2007 вятрак набыў статус гісторыка-культурнай каштоўнасці Рэспублікі Беларусь. Гэтая значная падзея і па сённяшні дзень з усмешкай на твары і хваляваннем у сэрцы адгукаецца ў Сашыных успамінах. Я была маленькая, и мы с папой поехали вешать эту табличку, и меня брала гордость то, что я вешаю эту табличку на свою родную мельницу. Я живу возле этой мельницы, и когда мы вешали, была какая-то радость, то, что еще и с папой, и маленькая. И сейчас, когда я вижу эту табличку, я всегда вспоминаю этот момент. Час бязлітасна прайшоўся па помніку. Згнілі і ўпалі крылы, струхлеў увесь будынак. Не стала калгаса, таму рэстаўраваць вятрак не стала каму. З мэтай захавання старога млына было вырашана ўключыць яго ў комплекс аграсядзібы і перамясціць у вёску Гірск. Таму з 2010 года ён быў перавезены сюды ў маляўнічае ўрочышча Студзінка. Сёння гэта амаль нанова адбудаваная канструкцыя, але самыя значныя дэталі – жорны, вятрак і дубовы каркас захаваны ў арыгінале. Адна з дачок Мікалая Дразда, Алена, перадала млын Васілю Новіку. Каб перавесці не маленькую, дык таму ж амаль векавую пабудову, новаму ўладальніку прыйшлося праявіць кемлівасць. Мы сначала хотели его разобрать, смотрим те где-то бровно пуденившие, и проще было построить новые. И мы приняли решение, на донкратах подняли вот это само здание, подбили туда здоровые бревна, сделали по принципу салазов, и если оно не проходило под местными электролиниями, мы через болота на 2, где 3 трактора перетаскивали вот это здание. И сюда, когда уже ее перетащили, подготовили остов, площадку на те камни, где оно стояло на том старом месте. И 25-тонным краном подняли и уже сделали крышу, обшивку. На жаль, мара ўдыхнуць у млын другое жыццё марай так і засталася. З утварыўшымся ў цэнтральнай бервяне дупле мукі не змеліш, таму цяпер млын ператварыўся ў музей. Конечно, лучше, когда она отреставрированная, поэтому и душа спокойная, то, что наша родная мельница отреставрированная стоит и охраняется. Мы же не знаем, что было бы после того, как она стояла бы у нас в деревне. Может быть, никто не занимался ею, а так ее перевезли, она сейчас новая и как бы рада. У марах Васіля Новіка побач з ужо існуючым стварыць яшчэ адзін музей, дзе можна будзе азнаёміцца з поўным земляробчым цыклам селяніна. Звяртае на сябе ўвагу млын у вёсцы Стаўкі Бярозаўскага раёна. Здалёк пабудову лёгка зблытаць з элементам навамоднага дызайну, але млын гэты цалкам уталітарнага прызначэння. У тыя часы, калі кожны адчуваў сябе гаспадаром на сваім кавалку зямлі, у Стаўках было ажно 3 вялікіх млына. Сяляне з усіх навакольных вёсак з'язджаліся сюды змалоць збожжа. Не міналі падворку Міхала, бацькі Рыгора Амялюсіка. Сім'я в нас була 10 чоловік. 4 браття, 4 сестри, і батько, і мати. То на всіх ручно не намелиш, то мусив строїти мельницю. Яшчэ некалькі гадоў таму у Марыі і Рыгоры Амялюсікаў была вялікая гаспадарка. А чым вазіць збожжа на памол у суседнюю вёску, зручней пабудаваць уласна нескладаны механізм. Ніхто не знав, що я роблю. Я зробив каркаса, поставив, сусіди приходять, що ти це робиш. Я їм не говорив, покуди не вийдуть сюди і не поставив повністю. Тоді я сказав, що це буде мельниця. Я навіть і камені сам робив. Зробив щебенку на мелкі, так як гречкове зерно. І заливав цементом.
Цяпер жа і для адзінага захаваўшагася на ўсю вёску млына працы няшмат, і хацелі працаваць старыя. Да толькі дзе сілы ўзяць? З некалі вялікай гаспадаркі засталіся толькі куры. Тое время, як я строїв, збирав по досоці, тому що ліс не продавали і не було що строїти. То де стульп, то ту доску дає, так приб'ю і все, і строю. Якщо б в те время можна було так купити, як зараз дерево, чи доски, чи що-небудь, я її построїв би побольше. І хаця для Рыгора Михайловича неабходнасцю па моле збожжа даўно адпала, гаспадар верыць, не ўсё яшчэ зерня перамалоў млын, не застылі навекі яго крылы. Я аддаю кому хоч, хай бере. Воно забрали, я радуватимся, що ще моєю мельницею пользуються. Якщо внуки не заберуть, то розкидаю десь, спалю. І вам не буде шкода? Вже нема коли мені шкодувати. Сярод мноства вёсачак Драгічынскага раёна леснікі адметныя тым, што на іх тэрыторыі захаваўся самабытны і аўтэнтычны вятрак. Жорны гэтага млына, пабудаванага ў канцы 20-х гадоў мінулага стагоддзя, нібыта спыніліся ў чаканні ветру. І няхай час млыноў даўно мінуў, для мясцовых жыхароў ён застаецца сапраўдным сімвалам вёскі, які не павінны загінуць. Вятрак тыпу казлоўка пабудаваны быццам на адной назе. Ролю яе выконваў тоўсты дубовы слуп. Асаблівасць яго ў тым, што ён варочаецца да ветру. Ён можа варочацца па крузе. У яго ёсць такое дышла, за якое адзін чалавек мог павярнуць вось такі вялікі млын да ветру. Працэс стварэння мукі быў адладжаны і даведзены амаль да аўтаматызму. Тут был длинная такая сосна, и круговую ее ворочали брали за конец эти сосны и ворочали ее, она легко ворочалась, круговую. Там столбики были закопаны, и до ветру повернул и привязал за столбик ту сосну, чтобы ее не сбивал ветер в сторону. И мололи так. Дзіцячымі вачыма хлопца Яўген Жарко назіраў за тым, як мужчыны з дапамогай сякеры і гэбля апрацоўвалі велічэзны вал. Добра памятае і млынара Васіля Жаўнерчыка. Мельник был, дядька такой хитрый дядька был. Я помню, ходи посмотри, какая мука. Он брал муку, горсть муки, ну и мы наклонялись, он тут нас всего обмазывал этой мукой. Мы выдирали потом. Для леснікоўца млын сапраўдны гонар вёскі яшчэ і таму, што стаіць ён на сваім першапачатковым месцы. З моманту будоўлі ён нікуды не перамяшчаўся, а такіх на всю Беларусь толькі два. Перадаюць з пакалення ў пакаленне звязаныя з гэтым млыном і нават свае некія расказы, у кожнай сям'і ёсць свае ўспаміны. І гэта памяць пра наш народ, пра нашых продкаў, пра жыхароў вёскі. Не толькі леснікі, але ж і сукачы, таксама, таму што ж яны ж збіраліся каля гэтага млына. Млын калісьці для іх быў месцам збору, гэта сімвал. І гэта яшчэ памяць пра тых майстроў, якія рамантавалі гэты млын. Памяць об наших предках, как они могли, не имея такого инструмента такого хорошего, как они могли вот все это сделать. Это просто мы все удивляемся. Маючи секиру и рубанок, то и сделать такие вещи, это, я, допустим, поражаюсь, преклоняюсь перед их памятью, что они это все сделали. Реставрировать, довести его, как говорят, до ума, и в этом случае, чтобы он был и дальше давал свою пользу, труд тех людей, которых уже нету с нами. Ды вось толькі не было наканавана маўкліваму драўлянаму сведку вясковага жыцця стаць рэстаўраваным. Літаральна праз 2 тыдні пасля нашых здымак ветрака не стала. Усё, што засталося ад яго, чорнае пажарышча, ды апаленыя бэлькі.
І горкае пытанне, што ці хто вынес помніку такі недаравальны вердыкт? Хіба ж можна так не шанаваць нашу спадчыну, родную гісторыю? І калі нехта вырашыў, што можна, то ўзнікае яшчэ адно дарэчнае пытанне: што пакінем пасля мы сваім нашчадкам?